Лукашенко проголосовал за ўсіх. Шпіц Лукашэнкі пакінуў след у гісторыі. Сакрэт стройнай фігуры Натальи Эйсман. Жыццё чалавека – дробяж. Это такая мелочь. Стужкі не дапамагаюць. Вітаем, сябры, у наш чарговы выпуск навін. Пра гэтыя іншыя падзеі распавядзём ужо зараз. У Беларусі прайшлі чарговыя выбары Лукашэнкі. Таму сённяшні выпуск у асноўным будзе тычыцца этой падзеі. Усё прадказальна, нічога нечакана не адбылося, ды не магло адбыцца. Лукашэнку напісалі амаль 87% галасоў. Прыходзіцца прызнаць сваю памылку. Я меркаваў, што яму напішуць не менш за 90, каб было больш як у Пуціна ў мінулым годзе. Але ж вельмі зараз Лукашенка залежыць ад Пуціна, што не рашыўся перакручыць сакральную лічбу 87%. Таму, на мой погляд, найбольш дакладна прадказаў вынікі гэтых выбараў Сяргей Навумчык. Лукашенко таксама не схлусіў, калі казаў, што он галасаваў за ўсіх. Менавіта ён адзін за ўсіх і вырашыў, каму далей кіраваць краінай. Здаецца, нішто ўжо не можа перашкодзіць. Мне чамусьці згадваецца рэферэндум, які прайшоў 17 сакавіка 1991 года і тычыўся захаванню Савецкага Саюза. Тады ў Беларусі за захаванне Саюзу прагаласавала амаль 83%, нават больш, чым у цэлым па СССР. І цяжка назваць эту лічбу сфальсіфікаванай. Большасць сапраўды жадала захаваць краіну. А ўжо ў канцы таго ж 1991 года Савецкі Саюз знік з палітычнай мапы свету. І ніхто з тых 83% не кінуўся яго бараніць. Але галоўным героем выбараў стаў не сам Лукашенка, а ягоны шпіц Умка. У дзень выбараў у самым прамым сэнсе пазначыў сваё стаўленне да этой падзеі. Такім чынам Умка адлюстраваў пачуцці многіх беларусаў, толькі ў яго это атрымалася больш шчыра і натуральна. Выбар Умкі аказаўся самым празрыстым. Сваім учынкам ён паказаў, як можна спакойна і ўпэўнена пакінуць свой след у гісторыі. Шмат хто звярнуў увагу, што Лукашенка сваім жа законам забараніў прыходзіць на ўчастак з сабакамі. Але ж законы для простых людзей, а Лукашэнку не да законаў. І няма чаго дзівіцца. Нават адна мая блізка знаёмая жанчына заўважыла. Дык ён жа прэзідэнт, яму можна. Так у Беларусі выміраецца крутасць начальніка. На якія законы таму можна пляваць? Напрыклад, начальніку міліцыі можна садзіцца за руль пасля чаркі. Галоўнае не патрапіцца пад большага начальніка. Ну а самому Лукашэнку можна пляваць на ўсіх. А ўжо на захад тым больш, пра што ён і паведаміў на сваёй прэс-канферэнцыі. А шпіц для Лукашенки важней за людей. И вообще, животные для меня исключительный приоритет. Ён нават Натальи Эйсман не дае есці. У сэнсе Умка, не Лукашенко. И если Эйсман присутствует, то он ложится у него возле тарелки, чтобы она не ела. Дык вось у чым аказваецца прычына стройнай фігуры ў Натальи Эйсман. Прагаласаваўшы за ўсіх, Лукашенко больш за 4 гадзіны размаўляў з журналістамі. Дзёнак заўсёды нагаварыў бочку рэштантаў. Каб пра ўсё гэта распавесці, некалькі выпускаў не хопіць, таму спынімся толькі на некаторых момантах. Шмат часу ён удзяліў адносінам з Польшчай. Менавіта пры Лукашэнку яны сталі найгоршымі, але па словах Лукашэнкі вінаватыя тут кіраўнікі Польшчы. Міністру замежных спраў Польшчы Радаславу Сікорскаму ён параіў. И Сикорскому там черкни ему, что пусть свой нос не сунет, куда его не просят. І наогул абвінаваціў Польшчу ў тым, што яна хоча захапіць заходнюю Украіну. Вы готовы зайти в Украину, в Западную Украину? Попробуйте только. Только попробуйте. Будете иметь тогда дело и с Беларусью, и с Россией. Не надо лезть в Украину. А што тычыцца забіта ў минулым годзе польскага жаўнера і лёсу журналіста Анджея Пачабута, солдат, которого вы там убили или вашего убили, Почобута и прочее, это такая мелочь, которую мы всегда можем решить. Вось так, чалавечае жыццё і лёс журналіста – это для яго дробяж. Не мінуў он сваёй увагай і Украіну, і кіраўніка Владзіміра Зеленскага, абвінаваціўшы таго ў хлусні. Я когда это услышал, мне стало плохо. Для меня это абсолютно было неприемлемо. Предложить Зеленскому нанести удар по нашему нефтеперерабатывающему заводу. Самому лучшему, я бы сказал, в мире заводу, который мы недавно модернизировали, вложил туда огромные средства.
Клянусь вам, что такого не было. Ну зачем ты это говоришь? Ты плохой шоумен. Ты даже не Трамп. Так нельзя говорить, ты же врешь. Зеленскому застаецца толькі прадставіць запіс размовы. Думаю, он павінен быць. Але нават калі і ёсць, Лукашенко скажа, што это фальшыўка, зробленая з дапамогай штучнага інтэлекту. Вядома ж у Польшчы. Толькі чаму Лукашенко так доўга чакаў, каб сказаць, што это няпраўда? І наогул, у краіне, па словах Лукашэнкі, даўно пара выбраць свайго прэзідэнта, якому ён дазволіў быць у 2 разы багацейшым за таварыша Сталина. Поэтому украинский народ должен когда-то отвязаться по-настоящему и избрать своего президента, который в одних сапогах, не надо в одних, пусть будет 2 пары сапог, 2 шинели, и начать восстанавливать страну. А яшчэ Лукашенко сказаў, што захаду напляваць на Украіну і адбудаваць яе зможа толькі Расія. Вядома ж, у Хаўруся з ім. Толькі вось хто эту вайну развязаў, як не сама Расія. 27 студзеня адзначаецца Дзень памяці ахвяраў Халакосту. Менавіта ў гэты дзень 80 гадоў таму савецкія войскі вызвалі канцэнтрацыйны лагер Аўшвіц-Біркенау. Злачынствы нацыстаў уразілі нават савецкіх франтавікоў. Сучасныя гісторыкі лічаць, што ў Аўшвіцы было знішчана да 1,5 мільёна чалавек, большасць з якіх складалі яўрэі. Недакладнасць лічбы тлумачыцца тым, што немцы не вялі ўлік тых вязняў, якіх адразу накіроўвалі ў газавыя камеры, а частку дакументацыі паспелі знішчыць. Дзень памяці ахвяр Халакосту быў зацверджаны на Генеральнай асамблеі АН 1 лістапада 2005 года. Ініцыятарамі гэтага выступілі шмат якія краіны, сярод якіх была і Расія. Але пасля тая ж Расія 5 гадоў таму выключыла гэты дзень з календара адукацыйных падзей. Зараз Расія праводзіць падобную палітыку на акупаваных тэрыторыях Украіны. На жаль, это паказвае, што наступае, калі не рабіць высноваў з урокаў гісторыі. А Лукашенко ж яшчэ на самым пачатку свайго кіравання хваліў Гітлера за ўсталяваны ім парадак. На сваёй прэс-канферэнцыі Лукашенко згадаў і пра свой тэрмін. Маўляў, і гэты не будзе апошні. І спаслаўся на Качанаву. Маўляў, гэта яна прымусіла яго выбірацца. Нет, я умирать не собираюсь. Вы это имели в виду? Нет, я имел в виду, ну то есть планируете ли вы участие как бы в Я каких-то... тоже сказал, как Качанова скажет, так и будет. А Наталья Ивановна у нас это зверь. Она никому не дает скривить линию ни влево, ни вправо. Попробуй тут что-то сделать. Придет время, над этим подумаем. Я уже в свое время наговорил. Думал, что последнее. Вот вам последнее. А ў адрас тых беларусаў, што з'ехалі ад пераследу за мяжу, ён заявіў. Вот вы мне поверьте. Все действия, вы то поверите, но я хочу, чтобы и иностранцы поверили нам, что все действия абсолютно скоординированы. И все управляется из Соединенных Штатов Америки. Улічваючы ўсе спрэчкі і канфлікты ў беларускай апазіцыі, трэба заўважыць, што або каардынацыя дрэнная, або ўсё ж Лукашенко чарговы раз схлусіў. Ад жанчын, заядлых прыхільніц Лукашэнкі, не раз даводзілася чуць, што яна так падтрымлівае Лукашэнку, што гатовая галасаваць за яго рукамі і нагамі. Я спачатку не мог зразумець, як гэта галасаваць нагамі, але сёлетні год усё расставіў на свае месцы. Так журналісты «Свабоды» заўважылі, што ў Лоеве на Гомельшчыне адна і тая ж жанчына прагаласавала двойчы на розных участках. Магчыма, і больш, гэта тое, што заўважылі. Таму галасуеш спачатку рукамі, потым нагамі ідзеш на наступны участак, там зноў галасуеш рукамі, і так колькі разоў за дзень паспееш. Вядома, пяшком хадзіць не абавязкова, але калі выбраць электрааўтобус ад МАЗа, то хутчэй за ўсё нагамі будзе надзейней. Нядаўна ў Новаполацку на маршрут урачыста выпусцілі электрааўтобус. Нават правільнай праўладнай стужкай яго ўпрыгожылі. Але ехаў недоўга. Хутка давялося цягнуць з дапамогай іншай машыны. Відаць, стужку не так павязалі. Пасля з'явілася відэа яшчэ аднаго такого выпадку. Штосьці не хочуць яны ехаць. Трэба маска хіба паклікаць, каб разабраўся. А можа лепш было ўсталяваць кожнаму пасажыру роварныя педалі і хай круцяць, калі хочуць ехаць. І карысна для здароўя, і для экалогіі. Напрыканцы яшчэ раз віншуем вас з Новым годам, на гэты раз па кітайскаму календару. Ён наступіць 29 студзеня.
Менавіта ад этой даты і пачынаецца год змяі. Дарэчы, у Кітаі наступіць не 2025 год, а 4722. Таму гэта яшчэ адна нагода, каб павіншаваць і адзначыць. Усё вам найлепшае, да наступнай сустрэчы. Дзякуй вам за лайкі і каментары. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!